Аляксандр Дзюма. Тры мушкецёры. Частка першая. Раздзел 21. Графіня де Вінтер. Пакуль яны ехалі, герцаг спрабаваў выведаць у д'Артаньяна, калі не ўсе падрабязнасці падзей, то хаця б тое, што было вядома самому юнаку. Дадаўшы да расказанага яго вуснамі тое, што ведаў сам герцаг, ён змог скласці досыць дакладнае ўяўленне пра сітуацыю, сур'ёзнасць якой, зрэшты, вынікала і з самога ліста каралевы, кароткага, але выразнага. Але, што найбольш уражвала яго, гэта тое, што кардынал, так зацікаўлены ў тым, каб не дапусціць прыбыцця гэтага маладога чалавека ў Англію, не здолеў яго спыніць на шляху. У сувязі з гэтым здзіўленнем д'Артаньян распавёў пра засцярогі, прынятыя ім і яго сябрамі, дзякуючы самаахвярнасці якіх, цяпер раскіданых і залітых крывёй уздоўж дарогі, яму і ўдалося прарвацца сюды, атрымаўшы толькі адзін укол шпагі, які прабіў каралеўскі ліст і за які гасконец адплаціў графу дэ Варду жорсткай манетай. Пакуль юнак спакойна апавядаў гэта, герцаг са здзіўленнем час ад часу паглядаў на яго, быццам не мог паверыць, што столькі разважлівасці, мужнасці і адданасці могуць спалучацца з тварам, якому на выгляд не больш за 20 гадоў. Коні несліся, як вецер, і праз некалькі хвілін яны былі ўжо перад брамай Лондана. Д'Артаньян думаў, што, дабараўшыся да горада, герцаг пачне ехаць больш павольна, але нічога падобнага не адбылося. Ён скакаў з той жа шалёнай хуткасцю, не звяртаючы ўвагі на тых, каго ледзь не зносіў з ног. Сапраўды, пакуль яны перасякалі горад, здарылася 2-3 выпадкі, калі пешаходаў амаль зносіла, але герцаг нават не абарочваўся паглядзець, што з імі сталася. Д'Артаньян гняў следам, сярод крыкаў, больш падобных да праклёнаў. Уехаўшы ў двор свайго асабняка, герцаг саскочыў з каня, нават не паклапаціўшыся пра жывёлу, проста кінуўшы повад ёй на шыю, і шпарка накіраваўся да вестыбюля. Д'Артаньян зрабіў тое ж самае, хоць і з большым клопатам пра высакародных коней, якіх ён высока цаніў. Але тут жа пабачыў, як з кухні і стайні выбеглі слугі, каб заняцца ім. Герцаг ішоў так хутка, што д'Артаньяну з цяжкасцю ўдавалася трымацца побач. Яны прайшлі праз некалькі пакояў, шыкоўнасць якіх пераўзыходзіла ўсё, што юнак бачыў нават у найвялікшых французскіх дамах, і нарэшце ўвайшлі ў спальню, што была сапраўдным цудам густу і раскошы. У алькове гэтага пакоя была дзверца, схаваная за габеленам. Герцаг адчыніў яе маленькім залатым ключом, які насіў на шыі на ланцужку з таго ж металу. Д'Артаньян з натуральнай далікатнасцю спыніўся, але ў той момант, калі герцаг пераступіў парог, ён азірнуўся і, убачыўшы позірк юнака, закрычаў: «Ідзіце за мной, і калі вам пашчасціць быць дапушчаным да яе вялікасці, раскажыце ёй, што бачылі». Атрымаўшы гэты заклік, д'Артаньян рушыў следам. Герцаг зачыніў дзверы, і яны апынуліся ў маленькай капліцы, аздобленай персідскім шоўкам, вышытым золатам і ззяючай ад сотняў свечак. Над алтаром, пад балдахінам сіняга аксаміту, аздобленым белымі і чырвонымі пёрамі, вісела паўнапамерная выява Ганны Аўстрыйскай, такая дакладная, што д'Артаньян усклікнуў ад здзіўлення. Здавалася, што каралева вось-вось загаворыць. На алтары, пад партрэтам, стаяла скрыначка з дыяментамі. Герцаг падышоў да алтара, стаў на калені, як бы перад крыжом, і адкрыў скрыначку. «Вось», — сказаў ён, вымаючы вялікі бант сіняй стужкі, усыпанай дыяментамі. «Вось тыя каштоўныя падвескі, з якімі я прысягнуў быць пахаваным. Каралева падаравала іх мне. Каралева патрабуе іх назад. Няхай будзе яе воля, як воля Божая, ва ўсім». Затым герцаг пачаў адзін за адным цалаваць тыя дарагія падвескі, з якімі яму цяпер належала расстацца. Але раптам з яго вырваўся жахлівы крык. «Што здарылася?» — трывожна запытаў д'Артаньян. «Што з вамі, пане?»
Усё пропало! Ускликнул Бекингем, сбелевший как мертвый. Не хапае 2 подвескаў, тут толькі 10. Можа, вы іх згубілі, пане? Ці думаеце, што іх скралі? Іх скралі, адказаў герцаг. І гэта ўдар кардынала. Глядзіце самі. Стужкі, на якіх яны трымаліся, падрэзаныя нажніцамі. Калі вы мяркуеце, што іх скралі, дык можа той, хто гэта зрабіў, яшчэ мае іх пры сабе. Пачакайце, пачакайце, сказаў герцаг. Адзін раз, калі я насіў гэтыя падвескі, я быў на балі ў караля 8 дзён таму ў Віндзары. Там графіня де Вінтер, з якой мы былі ў сварцы, прымірылася са мной. Але тое прымірэнне было нічым іншым, як помстай раўнівай жанчыны. Пасля таго балю я яе не бачыў. Гэтая жанчына агент кардынала. Дык у яго агенты па ўсім свеце? Усклікнуў Д'Артаньян. Так, церабячы зубамі вусны ад злосці, прабурчаў Бекінгем. Так, ён жахлівы супернік. Але скажыце, калі ж бал? У панядзелак. У панядзелак? У нас яшчэ 5 дзён. Гэта больш, чым трэба. Патрык! Крыкнуў герцаг, адчыняючы дзверы капліцы. Патрык! З'явіўся давераны слуга. Майго ювеліра і майго сакратара. Патрык выйшаў моўчкі, з той хуткасцю, якая сведчыла, што ён прывык слухацца без словаў і пытанняў. Але хоць спачатку і быў названы ювелір, першым з'явіўся сакратар. Проста таму, што жыў у доме. Ён знайшоў у герцага за сталом у спальні, той асабіста пісаў загады. «Спадар Джексон», — сказаў ён, — «неадкладна паедзьце да лорда-канцлера і перадайце, што я даручаю яму выкананне гэтых загадаў. Я хачу, каб яны былі абвешчаны неадкладна». Але, пане, калі лорд-канцлер запытае пра матывы, якія падштурхнулі вас на гэты незвычайны крок, што мне адказаць? Што гэта мая воля і што я нікому за яе не адказваю. І гэта адказ, які ён будзе вымушаны перадаць яго вялікасці, калі, напрыклад, кароль захоча даведацца, чаму з усіх партоў Англіі не выходзіць ніводны карабель? Вы маеце рацыю, спадар Джексон, адказаў Бекінгем. У такім разе, хай ён скажа каралю, што я вырашыў распачаць вайну і што гэты загад мой першы акт варожасці супраць Францыі. Сакратар пакланіўся і выйшаў. З гэтага боку мы ў бяспецы, звярнуўся герцаг да Д'Артаньяна. Калі падвескі яшчэ не ў Парыжы, то яны ўжо туды не паспеюць да вашага прыбыцця. Як гэта? Я толькі што абвесціў забарону ўсім караблям у каралеўскіх партах. Без асабістага дазволу ніводны не мае права ўзняць якар. Д'Артаньян глядзеў на яго з ашалелай здзіўленасцю. Ён упершыню бачыў, каб чалавек выкарыстоўваў неабмежаваную ўладу, што даверана яму каралём, каб весці асабістыя інтрыгі. Бекінгем заўважыў гэты погляд і ўсміхнуўся. Так, сказаў ён, так, яна аўстрыйская, мая сапраўдная каралева. Па яе слове, я гатовы здрадзіць сваёй краіне, каралю, самому Богу. Яна прасіла мяне не дасылаць пратэстантам Ла-Рашэлі дапамогу, якую я ім абяцаў. І я не даслаў. Так, я парушыў слова, але што з таго? Я паслухаўся кахання. І ці не быў я шчодра ўзнагароджаны за гэтую паслухмянасць? Менавіта за яе я атрымаў гэты партрэт. Д'Артаньян быў уражаны тым, наколькі тонкія і нязнаныя ніткі звязваюць лёсы нацый і жыццё людзей. Ён быў паглыблены ў гэтыя думкі, калі ўвайшоў ювелір. Гэта быў ірландзец, адзін з найвялікшых майстроў сваёй справы, які сам прызнаваўся, што зарабляе на герцагу Бекінгеме 100 000 ліўраў у год. «Спадар Орайлі», — сказаў герцаг, заводзячы яго ў капліцу. «Паглядзіце на гэтыя дыяментавыя падвескі і скажыце мне, колькі каштуе кожны з іх». Ювелір адным позіркам ацаніў тонкасць апраўкі, прыблізна палічыў вартасць дыяментаў і без ваганняў адказаў. «Па 1500 пістоляў кожны, пане герцаг». «Колькі дзён вам спатрэбіцца, каб забіць 2 такія ж, дакладна падобныя? Бачыце, 2 не хапае». «8 дзён, пане герцаг». «Я заплачу вам па 3000 пістоляў за кожны, калі яны будуць гатовыя паслязаўтра». «Яны будуць вашыя, пане герцаг».
Вы самі сапраўдны каштоўны камень, спадар Орайлі. Але гэта яшчэ не ўсё. Гэтыя падвескі нельга даверыць нікому. Іх трэба зрабіць проста ў палацы. Немагчыма, пане герцаг. Ніхто, акрамя мяне, не зможа выканаць працу так, каб новае нельга было адрозніць ад старых. Вось чаму, мой дарагі спадар Орайлі, вы мой палонны. Калі захочаце пакінуць мой палац, не зможаце. Так што прыстасуйцеся. Назавіце мне, якіх рабочых вам трэба, якія інструменты яны павінны прынесці. Ювелір ведаў герцага, а значыць і тое, што супраціўляцца бессэнсоўна, і адразу ж вырашыў, як дзейнічаць. «Дазволіце мне паведаміць жонцы?» – спытаў ён. «О, вы нават можаце ўбачыцца з ёй, калі хочаце, дарагі спадар Орайлі. Ваша няволя будзе лагоднай, будзьце спакойныя. І паколькі кожная нязручнасць заслугоўвае кампенсацыі, вось вам, акрамя платы за падвескі, загад на 1000 пістоляў, каб вы забыліся на ўсё, што я вам прычыніў». Д'Артаньян не мог схаваць здзіўлення перад гэтым міністрам, які так свабодна распараджаўся і людзьмі, і мільёнамі. Што да ювеліра, той напісаў жонцы, даслаўшы ёй загад на 1000 пістоляў і папрасіў, каб яна накіравала да яго самага здольнага вучня, а таксама набор дыяментаў, чые назвы і вагу ён паказаў, і патрэбныя інструменты. Бекінгем асабіста адвёў ювеліра ў прызначаную яму залу, якая праз паўгадзіны ператварылася ў майстэрню. Потым ён паставіў вартаўніка каля кожных дзвярэй з загадам не ўпускаць нікога, апроч яго камердынера Патрыка. Не трэба і дадаваць, што сам Орайлі і яго вучань атрымалі забарону пакідаць памяшканне пад любым выглядам. Калі гэтае пытанне было вырашана, герцаг звярнуўся да Д'Артаньяна. «А цяпер, мой мілы спадар, уся Англія належыць нам. Ці ёсць нейкія пажаданні, нейкія патрэбы?» «Пасцель, пане герцаг», – адказаў Д'Артаньян. «Сапраўды, цяпер гэта для мяне самае неабходнае». Герцаг адвёў яму пакой побач са сваім. Ён хацеў мець юнака пад рукой. Не таму, што не давяраў яму, а таму, што жадаў мець каго-небудзь, каму змог бы безупынна гаварыць пра каралеву. Праз гадзіну пасля гэтага ў Лондоне ўжо было абвешчана распараджэнне. Ніводнае судна, што накіроўваецца ў Францыю, не можа пакінуць порт, нават паштовы карабель з лістамі. У вачах усіх гэта выглядала як абвяшчэнне вайны паміж дзвюма краінамі. Праз дзень, а 11 раніцы, 2 алмазныя падвескі былі гатовыя, і імітацыя была такой дасканалай, што Бекінгем не змог адрозніць іх ад сапраўдных. Нават спецыялісты маглі б памыліцца. Ён адразу паклікаў Д'Артаньяна. «Вось», – сказаў ён, – «алмазныя падвескі, дзеля якіх ты прыехаў. Будзь сведкам таго, што я зрабіў усё, на што здольны чалавек». «Будзьце спакойныя, пане герцаг, я раскажу ўсё, што бачыў. Але ці даяце вы мне падвескі без скрыначкі?» «Скрыначка толькі будзе цябе абцяжарваць. Да таго ж яна для мяне асабліва дарагая, бо засталася як адзіная памяць. Ты скажаш, што я пакінуў яе сабе». «Я выканаю даручэнне слова ў слова, пане герцаг». «А цяпер», – працягнуў Бекінгем, уважліва гледзячы на юнака, – «як мне калі-небудзь расплаціцца з табой за гэты доўг?» Д'Артаньян пачырванеў. Ён разумеў, што герцаг шукае спосаб прымусіць яго прыняць узнагароду, і думка, што кроў яго сяброў яго ўласная будзе аплачана англійскім золатам, выклікала ў ім глыбокую агіду. «Давайце дамовімся, пане герцаг», – адказаў Д'Артаньян, – «і праяснім усё загадзя, каб не было непаразумення. Я знаходжуся на службе ў караля і каралевы Францыі і ўваходжу ў роту спадара дэ Засара, які, як і яго швагер спадар дэ Трэвіль, асабліва прыхільны да іх вялікасцей. Так што ўсё, што я зрабіў для каралевы і зусім не для вашай светласці. І нават больш за тое, цалкам магчыма, што я нічога б гэтага не зрабіў, каб не хацеў дагадзіць адной асобе, якая для мяне такая ж вялікая дама, як каралева для вас». «Так», – усміхнуўся герцаг, – «і здаецца, я нават ведаю гэтую асобу. Гэта… Пане герцаг, я не называў яе».
горача перапыніў юнак. Гэта праўда, сказаў герцаг. І менавіта гэтай асобе я абавязаны сваёй удзячнасцю. Вы правільна сказалі, пане герцаг, бо цяпер, калі гаворка ідзе пра вайну, мушу вам прызнацца, што бачу ў вас толькі англічаніна, а значыць, ворага, з якім мне было б значна прыемней сустрэцца на полі бою, чым у Вінзорскім парку або ў калідорах Луура. Усё гэта, аднак, не перашкодзіць мне выканаць да канца даручэнне, якое мне даручылі, і нават ахвяраваць жыццём, калі спатрэбіцца. Але я зноў кажу вам, пане герцаг, вы асабіста не маеце больш падстаў дзякаваць мне за гэтую другую сустрэчу, чым за першую. Мы ў Англіі кажам горды як шатландзец, прабурчаў герцаг Бекінгем. А мы ў Францыі кажам горды як гасконец, адказаў Д'Артаньян. Гасконцы – гэта шатландцы Францыі. Ён пакланіўся герцагу і павярнуўся, каб пайсці. Што ж, вы сыдзеце вось так? Куды і як? Сапраўды, сказаў Д'Артаньян. Я забыўся, што Англія востраў і што вы яе кароль. Ідзіце да ракі, спытайцеся пра брыг Санд і перадайце яго капітану вось гэты ліст. Ён даставіць вас у невялікі порт, дзе вас дакладна ніхто не чакае, і куды звычайна заходзяць толькі рыбакі. Назва порта? Сен-Валеры. Але слухайце далей. Калі вы прыбудзеце туды, ідзіце ў бедную карчму без шыльды і без назвы. Звычайная рыбачая хацінка. Вы не памыліцеся, яна там адна. Далей. Папрасіце гаспадара і скажыце яму слова «forward». Што азначае? Па-французску «en avant», наперад. Гэта пароль. Ён дасць вам каня, ужо падрыхтаванага, і пакажа, куды ехаць. На шляху вас чакаюць яшчэ 4 перасадкі. Гэтых 4 коней вам даставяць у Парыж туды, куды вы скажаце. 2 вы ўжо ведаеце, мы на іх ехалі. Можаце не сумнявацца, што астатнія не горшыя. Гэта вайсковыя кані. Як бы вы ні ганарыліся, але вы не адмовіцеся прыняць аднаго з іх, а таксама перадаць іншым вашым 3 сябрам, дзеля таго, каб ваяваць супраць нас. Бо як вы, французы, кажаце, мэта апраўдвае сродкі, ці не так? Так, пане герцаг, я прымаю, сказаў Д'Артаньян. І калі Бог дасць, мы выкарыстаем вашыя падарункі на добрую справу. Ну а цяпер руку, юнак. Магчыма, хутка мы сустрэнемся на полі бою. Але пакуль, я спадзяюся, што развітваемся добрымі сябрамі. Так, пане герцаг, але з надзеяй хутка стаць ворагамі. Не турбуйцеся, я вам гэта абяцаю. Я разлічваю на вашае слова, пане герцаг. Д'Артаньян пакланіўся герцагу і як мага хутчэй накіраваўся да ракі. Насупраць лонданскага Тауэра ён знайшоў згаданы брыг, перадаў ліст капітану, і той, пасля праверкі дакументаў у партовага кіраўніка, адразу ж распарадзіўся рыхтавацца да выхаду ў мора. 50 караблёў чакалі адплыцця. Мінаючы адзін з іх, Д'Артаньян падазраваў, што пабачыў на борце жанчыну з Мэн-сюр-Луар, тую самую, якую незнаёмы назваў мілэдзі, якую сам Д'Артаньян палічыў надзвычай прыгожай. Але, дзякуючы хуткай плыні і спадарожнаму ветру, ягоны карабель прамільгнуў міма так хутка, што ён паспеў толькі кінуць на яе адзін погляд. Наступнага дня каля 9 раніцы ён прыбыў у Сен-Валеры. Д'Артаньян адразу ж пачаў шукаць карчму і без цяжкасцяў знайшоў яе па шумнай гаворцы, што даносілася знутры. Казалі, што вайна паміж Англіяй і Францыяй вось-вось пачнецца, і вясёлыя маракі гучна святкавалі. Д'Артаньян прасунуўся праз натоўп, падышоў да гаспадара і прамовіў пароль. «Наперад!» Той адразу ж зрабіў яму знак ісці следам. Вывеў яго праз дзверы на двор, завёў у стайню, дзе ўжо чакаў конь, і запытаўся, ці патрэбна яшчэ нешта. «Мне трэба ведаць дарогу», — сказаў Д'Артаньян. «Едзьце адсюль у Бланжы, потым у Нёшатэль. У Нёшатэлі знайдзіце карчму «Залатая барана». Перадайце пароль гаспадару і знойдзеце, як тут, гатовага каня. Мне трэба нешта аплаціць?»
— спытаў д'Артаньян. «Усё аплачана і вельмі шчодра. Ідзіце з Богам». «Амінь», — сказаў юнак і памчаўся галопам. Праз 4 гадзіны ён быў у Нёшатэле. Ён дакладна выканаў інструкцыі. Як і ў Сен-Валеры, яго чакаў гатовы конь. Д'Артаньян ужо хацеў перанесці пісталеты з папярэдняга сядла ў новае, але заўважыў, што ў кабурах ужо ёсць такія ж пісталеты. «Ваш адрас у Парыжы? Дом гвардыі, рота Дэзасара». «Дастаткова», — адказаў суразмоўца. «Якую дарогу мне выбраць?» — спытаў д'Артаньян. «На Руан, але сам горад аб'едзьце з правага боку. Вам трэба спыніцца ў вёсачцы Эккі. Там адна карчма, шчыт Францыі. Не асуджайце яе па вонкавым выглядзе. У стайні вас чакае не горшы конь». «Той жа пароль?» «Той жа». «Бывайце, гаспадар». «Шчаслівай дарогі, пане. Ці не трэба нічога?» Д'Артаньян толькі пакруціў галавой і памчаўся з усёй хуткасцю. У Эккі ўсё паўтарылася. Ён знайшоў такога ж уважлівага гаспадара і новага каня, пакінуў адрас, як і раней, і паехаў у Пантуаз. Там ён змяніў каня ў апошні раз і ў 9 вечара ўехаў на двор Тома дэ Трэвіля. Ён праехаў амаль 60 льё за крыху больш як 12 гадзін. Спадар дэ Трэвіль прыняў яго так, быццам бачыў яго яшчэ зранку. Толькі, моцна сціскаючы руку, паведаміў, што рота Дэзасара знаходзіцца на дзяжурстве ў Луўры і што д'Артаньян можа адразу ж стаць на свой пост.